Беларуская мова з ліхтарыкам. Часткі цела чалавека. Твар. Вітаю, сябры! Мяне завуць Васіль. Вы любіце маляваць? Я люблю маляваць робатаў, незвычайных монстрыкаў і чароўных цмокаў. А што вы любіце маляваць? Пейзажы? Партрэты? А можа, нацюрморты? Сёння мы будзем маляваць партрэт. Але для гэтага трэба ведаць, як называюцца часткі твару чалавека. Гэта вочы, тут нос, гэта вушы, бровы, шчокі, лоб, скроні, рот, сківіцы, падбародак і валасы. Дзе ў гэтага хлопчыка падбародак? Вось ён. Дзе ў хлопчыка скроні? Вось яны. А дзе сківіцы? Яны тут. Сківіцы патрэбныя чалавеку, каб перажоўваць ежу. А гэта што? Гэта вусы і барада. Паглядзім на вочы. Гэта павекі, тут вейкі, а гэта зрэнкі. А гэта рот. Тут ёсць вусны, зубы і язык. Націсні на паўзу і знайдзі малюнак для кожнага слова. Гэта вусны, гэта вочы, тут зрэнка, гэта вейкі, вось бровы, тут вусы, а гэта валасы. Знайдзі лішняе слова. Што лішняе? Нос, вочы, вусны ці аловак? Лішні аловак, таму што гэта не частка цела чалавека. Што лішняе? Вочы, ногі, бровы, рот. Лішнія ногі, таму што яны не знаходзяцца на твары. Што лішняе? Нос, рот, падбародак, вушы. Лішнія вушы, таму што ў чалавека адзін нос, адзін рот, адзін падбародак і два вухі. А зараз намалюем партрэт маёй сяброўкі Аделіны. У яе прыгожы твар, але чагосьці не хапае. Што я намаляваў? Так, гэта вочы. А што я зараз намаляваў? Гэта нос. Што я намаляваў? Гэта вусны. Чаго яшчэ не хапае? Гэта прыгожыя ружовыя шчочкі. А зараз намалюй партрэт твайго сябра. У яго шырокі твар ці вузкі? Якога колеру ў яго вочы? У яго доўгія валасы ці кароткія? У яго вялікія вушы ці маленькія? Малайчына! Беларуская мова з ліхтарыкам.